Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Гэта TikTok, праграма, у якой Алексей Сапрыкін і Павел Свердлоў разам з вами даюць нырца ў стракаты і неадназначны свет беларускага TikTok. Чаму так, што неадназначны? Таму што знайсці там можна усякае. Ну, у тым ліку так. І членаў БРСМ, і не членаў БРСМ. І, наадварот, вельмі такія мілыя, чуллівыя фільмікі. Але за што мы больш за ўсё любім TikTok? За што? Это за, конечно, тое, што там шмат беларускай мовы. І там можна знайсці, ведаеш, такі натхняльныя відэа, пасля якіх, мне здаецца, што не перайсці на беларускую мову проста немагчыма. Але калі вы ўжо перайшлі, то можна папоўніць свой слоўнікавы запас. І абавязкова ўнікаць такіх вось цікавых спалучэнняў розных словаў. Як ужо перайшлі. Карацей, сябры, відос, які створыць настрой всему нашему сённяшнему выпуску. Давайте поглядим. Люди из Беларуси никогда не тревожатся. Люди из Беларуси на говно ходят. Людзі з Беларусі могуць пераймацца, так. Конечно, калі ім перажываць, да. Але сябры, будзе ад чаго сёння у нас сысці вось на гэта самае гаўно. Пачнем. Слухай, прям з такога відэа і пачнем. Ситуацыя. Да, уявіце ситуацию. Уявіце сабе ситуацию. Я ваш кур'ер, і я разліў суп, разбіў мак і ввогуле не прывёз дастаўку. І што вы зробіце? Будзеце ругацца ці даруеце? Я же такі няшка. Калі шчыра, я сышоў на гаўно. Вообще, у такой ситуации. Паглядзі, які ён няшка. Беларускамоўны. Не, ён беларускамяўны. Вот такие вот кур'еры, сябры сустракаюцца на нашым шляху. Слухай, але я вельмі здзіўлены. Бо мне падаецца, што беларусы такая вось нацыя, якая можа у такой сітуацыі, ведаеш, будзе выбачацца заўсёды, будзе неяк сітуацыю паспрабаваць. А тут такі, і што вы мне зробіце? Што вы мне зробіце? Што вы мне зробіце, да? Думаю... Гэта штосьці, ведаеш... Што-нибудь зробім. Я думаю, што-нибудь зробім. Некі малады хлапец. Можа быць, у іх нейкае новае, іншае стаўленне, іншы падыход да жыцця. Ці, можа быць, ён такой, я размаўляю па-беларуску, і таму у мяне індульгенцыя, да, і таму я магу там вам не давесці, і ўсё такое. Не, сябры, не. Мы, канешне, да беларускамоўных ставімся з усёй павагай і нават з усёй павагай. Але ў гэтым канкрэтным выпадку то беларуская мова ніякіх вам зніжак не робіць. Сыдзем на гаўно. Алексей, слухай, ты ўжо дайшоў да таго моманту, калі табе цяжка разумець моладзь, складана, што там адбываецца? Шчыра так, але спецыфіка маёй прафесіі актор некаторай часткі я бывае здараецца часта вельмі граю спектаклі для дзяцей і камунікую з дзецьмі і таму трошачкі ведаеш трошачкі карацей ты умееш лавіць гэты вайб, знайсці агульную мову. А зрэшты таксама зараз у чаканні дзіцяці, таму кожны раз буду ўжо ў тэме. Прачуваеш. А горад Магілёў, сябры, ён не проста прачувае, а ўжо робіць крокі, каб быць маладым, больш маладым. Давайте паглядзім. А вы дарма сумневаетесь, что Могилев это молодевая столица Беларуси? Тут литерально у каждом районе подпись 6-7 есть. 6-7. Что это означает? Чаму на вуліцы Магілёва вот гэтая літара, па-першае, 6-7? Это год основания?
Але гэта год заснавання Мінска 1067, што Магілёў так косіць пад Мінск, што ўжо это... Можа быць, не ведаю, у іх ёсць 67-й мікрараён. Я ведаю, што там ёсць такі гадзіннік на плошчы. Вось, і магчыма гэта вот 6, 7, ну далі там 8, 10, можа быць гэта. Может быть, я вельмі сур'ёзны чалавек, я не ведаю. Магілеву, вы нас глядзіце, напишите, калі ласку, што это такое? Што гэта за... Так ты, Алексей, ведаешь, что такое вот 6-7? Вот это вот что это значит? У меня довольно часто задают это питание, потому что я, бывает, здесь так роблю, ну, так, каб потешиться. Але... Так яны любяць, да? Калі Так. Адказу я не ведаю. Зрэшты, ніхто не ведае. Ну, гэта... Вот у дзіцяці спытаю, што такое 6-7? Он такі, ну, 6-7, ну... Я боюся пытацца ў дзіцяці. Это адразу, калі ты пытаешься такое пытанне задаеш маладому чалавеку, ён адразу разумее, што ты скуф, старажытны, вот, і не разумееш ні халеры. Таму я лепш буду хадзіць і рабіць выгляд, што я ўсё разумею. І час ад часу такі. Добра. Ну, калі ты ўжо закрануў тэму скуфаў, пераходзім да рэальна сур'ёзных пытанняў. Да? Для сур'ёзных пытанняў. Весна, час саджаць бульбу. Саджаць просто. Зрэшты. Ну, это давай. Усё саджаць. Давай канкрэтызуем. Бульбу, то вядома, перадусім. Бульбу. І шмат відэа ў тиктоку якраз таки про то, як беларусы саджаюць бульбу. Просто запаланіў тикток бульбяны. Мы не будем вам показваць усе, але покажем вам одно, якое прыцягнула нашу увагу. Бо нам здаецца, што гэта нешта тут не тое. Не тое. Не, ну, па-першае, некая не тая музыка, конечно. На што нам намекае? Нормально. Што бульба 10 соток. Крадзеная. Мне это намекае на то, што бульба вымерзне. Бо я так думаю, што вот гэтая штука, якой яны накрываюць, гэта для того, каб бульба не змерзла. А навошта, вот у мяне такое пытанне, навошта сеяць бульбу яшчэ тады, калі яна, яны хочуць 2 ураджаі сабраць, яны хочуць, каб у іх узышла ўжо там і выспела дзе-небудзь у ліпені і яшчэ разок пасадзіць, і там да кастрычніка, да лістапада яшчэ сабраць адну. Вот хітрыя беларусы. Магчыма, але я так прычаплюся да слова штука ў тваім выкананні. Штука. Вось гледачы, якія ведаюць, што такое 6-7. Ці ведаеце вы, як называеце гэта белая штука? Чым яны накрываюць бульбу? Ну, я ведаю. Потому што ты яшчэ... З тых часоў, калі мелі мы справу з такімі штукамі, карацей, але, ну, не часта, калі шчыра, не часта. І вось чаму мне здаецца, што памылка, ну, не памятаю я, каб мы накрывалі бульбу. Да, ну ладно, так. Можно какую-нибудь невеличку там накрыть градочку, да, а вот целое поле, и там 1, 2, 3, 4, там это спанбонд даражэйшы выйдзе, чым бульба, якую яны збяруць з гэтага участка. Нешта нам не падабаецца. Да, ну і каб не рабіць такіх памылак, сябры, паглядзім наступнае відэа, якое... Экспертку ад бульбы. Да, якая закрывае тэму просто на все 146%. Михайловна, ты когда бульбу будешь садить? До Пасхи или после Пасхи? А то соседи вон уже собираются. Ты что, совсем куку? Как бульбу садить, існуюць свае народныя прыметы. О, ну. Бульбу ж калі пасадзіш у холодную зямлю і вымерзнець і згніець, і табе ніякага ўражаю не будзе. Трэба, каб зямля прагрэлася не меней, чым за 10 градусаў цяпла. Але ж па полю з тэрмометром не будзеш бегаць, калі так не разумееш. Паглядзі тады на бярозку. Калі распусціўся лісточак зялёненькі маленькі, то ўжо можна сеяць. А ў народзе ще казалі так. Калі на бярозе лісточак с 1 копеечку, то сей скоренько. А калі лісточак ужо з пятачок, то тады сеять толькі дурачок. І вось табе яшчэ некалькі прыметаў. Калі чаромуха распусцілася і цвіцець, таксама можна сеяць. А дуванчыкі пашлі, таксама сей. У цёплую зямельку бульбачку, тады і на вырасціць буйной і хороший. Ну так і быць, яшчэ некалькі табе советаў. Давай. Калі ж у цябе распусціліся нарцысы,
то тады можаш смела сеять морковку, пятрушку, радзійскую зямлю. А калі ж распусцілася сірень, то смела сей горкі, баклажаны, томаты. Пасеяць нарцысы і сірень. І без, да. І вось табе яшчэ адна прымета. А калі ж зацвела каліна і распусціліся лісточкі дуба, то ўжо, кажуць, замаразку больш не будзе. Можаш смела садзіць тады ў зямельку і тыкву, і фасоль, і томаты высаживать, и перцы так само можно высаживать. Уже пойдуць, калі. Так что, мои дороженькие, не глядите, коли суседки посеяли ці не посеяли. Яны могут яшчэ і пры снегу посеять. А прислуховывайтесь до прымет, бо яны... Это ж так само вельмі важный фактор. А, сусед посеял. А я вам жадаю, каб вы заўсёды ўсё рабілі ў добрым настроі. І тады і ураджай будзе хороший, і вас будзе радаваць. Ну, вот бачыш, чалавек з пазітывам дзеліцца народнай мудрасцю, і не трэба сыходзіць на гаўно. Вот, як мае сельскагаспадарчыя веды, да? No. Калі садзіць бульбу, прислухоўвайся да свайго сэрца. Сэрца падкажа, тады і ўжо... Мы ж гэта на генетычным узроўні дзесьці. Вось, ну, карацей, каб саджаць бульбу і ніякіх спанбондаў не выкарыстоўваць, да, то можна паслухаць прыкметы, знайсці бліжэйшую бярозачку, абняць, притуліць, паглядзець на лісточак. Вось, паглядзець на лісточак. А вось, бачыце, калі дубовыя лісточкі ўжо. Вот мне здаецца, што это ж круто, да? Вот у нас зараз все змяняецца, надвор'е змяняецца. Адзін год цяплейшы за іншы, глобальнае пацяпленне ідзе. Да? Жах. І вот атрымліваецца, калі памятаеш, што ў мінулым годзе там, ну, сеялі 10-го сеялі. Уласна, ну, так і ў гэтым, типа, будзем 10-го сеяць, да? Але гэта ўжо не працуе, так, не працуе. Вось, таму што ўжо ў гэтым годзе тэмпература іншая, і, магчыма, ўжо першая, а можа і другога. Але выйдзеш, паглядзіш, без зацвіў, але калі ўжо листочек да бярозцы з пятачок, то сеет только дурачок. Вот это классная рифма. Вось так. Карацей, кіруйцеся прыкметамі і все будзе. Ну, я ведаю яшчэ одну прыкмету, не зусім народную. Калі робіцца цёпла уже на двары, то у домах, кватэрах адключаюць ацяпленне. О, як? Калі робіцца холодна, то ўключаюць. Так. Такая прыкмета. Калі сярэдняя тэмпература паднялася больш за 10 градусаў, за 8, мне здаецца. За 8? За плюс 8, да. Окей, добра. Але працуе гэта далёка не ва ўсіх і не заўжды. І пра гэта наша наступнае відэа. Скажите, Беларусь уже стала такой богатой, как Люксембург, например? Я это к чему? Сегодня разговаривал с человеком из Гомеля, он сказал, что при 30 градусах на улице температуре только сегодня или вчера отключили отопление. Вы реально там уже такие богатые, там 30 что при 30 градусах, когда люди уже душ на улице принимают. Ну, может, было. Вы в квартирах топите? В понедельник дойдет до Лукашенко. Ну, а как не рассказать Лукашенко, когда он свет отключал вам зимой в 8 часов утра, чтобы по темноте ходили на работу ради экономии? То есть свет отключать зимой можно в городе, а в мае отопление в домах при плюс 29-30 градусах не нужно, да? Но это ж ненормально, ну так денег не заработать, это просто ж деньги на ветер. Ну как-то так. Я так думаю, что Гомель яшчэ не Люксембург, конечно, але ўжо Майами-Біч. Бесплатна грамадскага транспорту у Гомелі няма. А ў Люксембурге бесплатны па ўсёй краіне грамадскіх. Колькі там той краіны, а? Там, я думаю, весь транспорт гарадскі. Воль. Не, ну нават электрычкі там это... Есть электрычкі? Ёсць, конечно, ёсць. Ну ладно. Это вам не Лихтенштейн. Хотя Лихтенштейн яшчэ больш заможная краіна. Але, бачыце, у Гомелі ўжо, па-першае, плюс 29, плюс 30. Ацяпленне мусілі, атрымліваецца, выключыць яшчэ калі там, як мы говорим, плюс 8, плюс 10. Вось, але нічого не выключылі. І рэзонныя пытанні. Ну, ведаеш, вось закрануў тэму гэтых ліхтароў, калі выключалі. Да, я думаю, пасля гэтага чыноўнікі беларускія, асабліва гомельскія, ужо баяцца ўвогуле што-небудзь адключаць ці ўключаць без каманды. Можа быць, каманду просто забылі. Каманда не прыйшла зверху. Слухайце, да ну всялякі выпадак не будзем адключаць раптам. Але як дадуць каманду, так пабягуць адразу. Пабягуць. Ну,
і з іншага боку людзі глядзіце як запомнілі гэты выпадак з адключэннем святла цяпер ледзь што да ледзь нейкая капейка ці кілават цеплавой энергіі не туды куды-небудзь да а вот вы памятаеце як вы нам святло отрубалі мы ўсё памятаем да мы ўсё памятаем што сэканомілі да а тут все і працавалі тое што тады сэканомілі сваім адключэннем цепла і тое на тое выйшла по выніку. А про пабегуць по камандзе-то я не просто так казаў, не просто так, потому что наступнае наше відэо, я не ведаю, сябры, якія у вас, канешне, асацыяцыі. Можа, гэта штучны інтэлект. Штучная інтэлігенцыя, ты думаешь, нет, не падобна. Не падобна. Падобна да таго, што кожны ў гэтым відэо, кожны удзельнік, все абсалютна выступаюць са сваімі натуральнымі, жывымі, прыроднымі інтэлектамі. Давайте поглядим. Давайте поглядим. Спадзяюся, заинтриговал вас крыху. Сейчас покажу, как у меня обученные, надрессированные тёлки, коровы мои. Смотрите. Смотрите. Кушать! Кушать, красуни! Видите, как они? Алло! Бегут. Реально. Видите, как они? Бегут красуни мои. Обученные. Сейчас все дружно зайдут дрессировка на ферму. Пойдемте, красуни мои, ой, красотки. Хозяин ваш. Ну, красуни. Скучал по вам. А вы скучали? Ой, красотки мои. Все, идем. О, мои красотки. Сам хозяин закрыл. Тихо, не спешите. Это некая ну все, пойдем кушать. Типа кушать. Ой, все побегли. Как бы, да? Вымазались все. Как эти. Черти, пойдемте на ферму. Пойдемте кушать. Пойдемте. Вот так. Гэта першы і адзіны выпадак, калі мае цёлкі можна Тёлки надрессированные, ці нема тут сексизму? Это один выпадок, калі сексизму няма. Нема, тут посправіўся. Так. Реально. Ну, сябры, конечно, такие відэа нас грэюць, да, радуюць, тому что контакт ёсць вот з прыродай, жывёламі, з быдлам. Быдло. Конечно. Быдло. Ну так не трэба. Уже вот не хочется называть коровок быдлом, хотя нормальное белорусское слово по-русски як скотина. Скотина. Да, ну, вот, ты скотина. Вот тут все вот одно до одного. А тут все разумные, бачишь? Да, разумные. Разумнейшие за некоторых людей нават. И бегуть, калі их покличуть кушать. Сябры, спадзяюся, вы так не робіце, а такие... Такие танные не купляете. Такие танные манипуляции. Паша, мне здаецца, што наступны герой беларускага тыктока, ну, герой постаць, давай так, герой яго персонаж назваць, персонаж. Адзін з'яўляецца адным з тваіх улюбёных. У мяне зараз будзе імкненне сыходзіць на гаўно. Ты маеш на увазе гэта, да? Агульнай тэматыкі. Да, сябры, ёсць персонаж, ён падпісваецца там неяк военком, нешта такое. Это той самы гомельскі военком? Не, это іншы. Слухай, военкомаў хапае. Там военкомаў больш, чым людзей. Тыкток военком. Хутка будзе ўжо. А гэта военком, ён, карацей, весёлый, тиктоковскі военком, ватный, зетный, такі вот, значится, про, як это сказать, про уладны, ну, хаця з іншага боку, як ты можаш быць военкомом у Беларусі не про уладны. Ты просто, па-першае, цябе, ну, хіба ж, да, цябе, хіба ж ты раскрыюць раней і не дадуць стаць военкомом, а з іншага боку, ты, калі у цябе няма пэўнага складу мыслення, ты і не дойдзеш там да гэтага ўзроўню. Вось, карцей, гэты военком, ён каментуе всякие розныя бздуры. Падзеі, ну як тебе сказаць, бздуры. Вот тут ён нават дзіўную рэч кажа про тое, што Лукашенко нас усіх падмануў.
Ну, здавалася б, чаму здзіўляцца? Вось, але вот выпускаюцца такія відосы ў ТикТоку. Давайте поглядим. Все помнят, как пакистанцы заполонили Республику Беларусь и творили тут бесчинство, и сколько было стонов, роликов, воя и так далее. Так вот, год прошел. Знаете, сколько сейчас пакистанцев на территории Республики Беларусь? По заявлению министра внутренних дел, чуть более 320 человек. А знаете, сколько они совершили правонарушений за этот год? 0. Потому что, как сказал министр, каждый просвечен на рентгене. И, в принципе, это делается с каждым иностранцем, который прибывает в Республику Беларусь, с трудовым мигрантом. Но все это делалось для того, чтобы всколыхнуть общество и подпитывалось извне. Вот вам один из примеров, как это делается. Атрымліваецца, Лукашенко сказал про 150 тысяч мигрантов, как всколыхнуть общество. Как-то вот подпитывалось извне. Подкопы под польской мяжой. Это... При всей повазе до мигрантов и до людей, которые бегут от нядоли и няволи их и так далее. Вось гэтые, колькі он сказал? 320. 320 человек, гэта, магчыма, тыя самыя, да? Ну, а 150 тысяч, гэта ўсё ж таки планавалася такая працоўная сила. И атрымліваецца... Не тыя. Атрымліваецца, вот... быццам бы так вот послухаць, быццам бы мы самі придумали всю вот эту вот проблему, а ніякі Лукашенко ні про якіх пакістанцаў не казаў, да? Вось, і раздзьмулі. А ў выніку што? Год прайшоў, ніякіх пакістанцаў няма. Просто акуратна... Товарищ военком, так все ж спрацавала. Все ж спрацавала. Калі б не раздзьмулі праблему, так хадзілі б вы зараз сярод пакістанцаў там, пакістанец бы на пакістанцы бы сядзеў і пакістанцам паганяў, як кажуць, а што таке у нашым народзе. Я не ведаю, вот товарищ военный чамусьці лічыць, што добра, калі іх всего 320, як некую перавагу выдае. Кожны прасвечаны на рэнтгене. Вот это мне ўвогуле спадабалася. А ведаеш, чаму іх толькі 320? Таму што, напэўна... Не любіць рэнтген, я думаю, ведаеш? На 320-м рэнтген і зламаўся. Магчыма, зламаўся. А праз санкцыі немагчыма набыць камплектуючыя, каб пачаніць, адрамантаваць гэты самы рэнтген. Але ведаеш, як актор, мне гэты военком нагадаў расійскага актора Сергея Жигунова, гэта Гардемарина. Я не глядзеў, відаць, гэты фільм. Вот абмінула мяне неяк у маім савецкім дзяцінстве. А тебе, атрымліваецца... прекрасная няня. Не абмінула, таксама, не это самае. Сябры, ну калі вам... Вот я лічу гэты серыял лютай папсой проста. І вось, карацей, выснова якая у мяне? Лепш часам маўчаць, чым гаварыць, асабліва калі ты военком. Ну займайся ты там, займайся прызывамі летнімі, зімовымі, якія там яшчэ восеньскія, веснавы. Скончыўся, напэўна, весна. Відаць, да. І насамрэч гэты наш персанаж, ён прыслухваецца, да? І выпускае яшчэ контент іншага тыпу, які, мне здаецца, у яго атрымліваецца нашмат лепш. Вось давайте і паглядзім. Армию готовишься? Это хорошо, давай посмотрим. Красава. Ну здесь однозначно в ПВО. Ну или минометчики. Ось такі контент, калі не кажаш нешта там раз, два, нейкі мімасік. Такі жартик. Ось такі, да. Про пакістанцаў все ж таки это вельмі тонкі лёд. Слизкая стежка. Да, тонкі лёд под ногами военкома. Ну, ад наступнай гісторыі участкі нашай аудитория, мне здаецца, сціснецца сэрца і ком подкаціць до горла. Это ты на кого намекаешь? Да вот, на нас все ж таки глядзяць нас і за межамі Беларусі некаторыя, да? І ладно, что я буду? Давай, вот это вот давай. Все. Дадим слово гіду, экскурсоводу. Пераносимся у сучасны Мінск з сучаснымі людзьмі, якія там жывуць. Прывітанне, сябры. Зараз стаю каля Траецкага прадмесця, чакаю сваю групу. І ёсць тут одна цікавая гісторыя. Тут ёсць вось такі помнічак, да, на ім напісана на рушніку беларусам замежжа. І
А дальше у меня были да? гимназисты-третьеклассники. Я гэтых милых деток подводжу до гэтага помніка, пытаюся, дзеці, як вы думаеце, чаму беларусам за межы поставілі такі помнік? Да, распавядаем, што больш чым 4 мільёны этнічных беларусаў жывуць за межамі нашай краіны. Ну, ведаеце, ты ад дзяцей чаго чакаеш? Ты ад дзяцей чакаеш, што тебе скажуць, што кола гэта сімвал дарогі, што рушнік гэта сімвал бацькоўскай хаты, правильно? Ну, все просто, все мило. Ты што мне адказалі гэтыя цудоўныя добрыя дзеці, нанёсшы мне псіхалагічную траўму, якой я дзялюся па сённяшні дзень. Яны, ведаеце, так падышлі. Клас, трэці, гімназісты. Яны падышлі, скептычна агледзелі гэтае кола і сказалі мне: а што тут непонятного, скацерцю дарога. І я цяпер з гэтым жыву. Нам цяпер усім з гэтым жыць, атрымліваецца. Не ты жывеш з гэтым, а мы жывем з гэтым. Цяпер атрымліваецца вось так, да? Скацерцю дарога. Прыедзем мы ў Беларусь да гэтых трэцякласнікаў, скажам ім 6-7, а яны скажуць. Дарэчы, як нармальна вот сказаць скацерцю дарога. Вот мне здаецца, што абрусам дарога. Не, ну гэта калька, так не скажаш. Запыталіся ў чата GPT, сябры, мы апошнім часам так робім. Не датэлефанаваліся да Венцука вячоркі. Да, і як бы... І калі вы можете іронію ўкласці ў свой голас, можете сказаць «шчаслівай дарогі» і яшчэ вот так вот памахаць. Типа. Вось. А калі не хочаце, можете сказаць так: «Ідзі сабе». Ці там без цябе абыдземся. Я, ведаш, без штучнай інтэлігенцыі скажу так: бывайце здаровы, жывіце багата. А мы ўжо паедзем дадому да хаты. А вы выязджайце ўжо. Бывайце здаровы, жывіце багата, а мы не паедзем дадому да хаты, трэба так сказаць. Лічы, з якога боку мяжы ты прамаўляеш гэтую фразу. І не паедзем і не заедзем у Рэчыцу, напрыклад, і не пакаштуем навінкі, якая з'явілася не так даўно ў гэтым горадзе. Прагрэс прыйшоў у Рэчыцу, і вось у якім рэчышчы, сябры, давайте глядзець. Это что за аппарат? Короче, у нас появился какой-то новый автомат. А тут только такие есть. Нам стало интересно. Только вот такие есть. Але яны аднолькавыя, паглядзі. Ну, картинки аднолькавыя. 3 хвіліны, слухай. Це треба 3 хвіліни стоять хоць бы. Явление пиццы народа. Нормально. PH-фактор. Да, прикольно. Пицца один сыр, сябры. О, вы бачили? С чесночком, да? Смачно, с чесночком. Замороженную пиццу. Реально прикольно. Как свеженькая. Там, видишь, внутри автомата сидят пиццайолы. Па-першае, що я вам скажу? Ва ўсім свеце піцца-хат, у Рэчыцы піцца-хаб. Вот так вот. Па-другое, конечно, калі... ведаш, сябе ўпэўніць, што это не падобна да замарожанай піцы. Ну, в прынцыпе, можна так, ну, это не падобна да замарожанай, нормально. Замарожаную піцу робіць, што... Вось, но калі гэтая піца ляжыць у гэтым агрэгаце не замарожаная, то я думаю, што... Ну... Паша, вось ты вельмі скептычна, вось ты па-іншаму падыдзі. Ну, бачыш, у Рэчыцы... Парадавацца за Рэчыцу, за рэчычан. Рэчычан? Да, ведаеш, што жыхар Рэчыцы — это рэчычанін, а жыхар Чэрыкава — чэрычанін. Ну, вот так вот у нас там на поўдні Беларусі. Добра, што ў Беларусі няма горада Джычаны. То быў бы жыхар Джекічан. Джекічанін? Джекічанін. Ну ладно, окей. Так що ти хотів сказати? Що треба порадуватися? Порадуватися за жыхароў Рэчыцы, слухай. Ну, бо нарэшце ў іх штосьці з'явілася ў горадзе цікавае. Ну, ты так кажаш, быццам бы это першая цікавостка на вуліцах Рэчыцы. Ну, акрамя гэта газа... Що яны і так там... Камбіната, знаете, як он называецца? Що яны і так там радуюцца кожны дзень розным новинкам. Карацей, жыццё ў Беларусі, сябры, Ідзе, віруе, а мы не поедем додому до хаты. Ну і не поедем, але, ведаеш, беларускі тык-ток апанавалі фільмікі пра тое, як нашы блогеры, асабліва вясковыя, каштуюць скандынаўскі делікатэс. То бок такіх шмат. Такіх багата, так. Ну, ведаеш, гэта мусіла адбыцца. Яны мусілі сустрэцца. Беларусы, вядомыя
сваёй цярплівасцю, талерантнасцю да гэтага ўсяго і сюрстрёмінг, які скандынаўская туха, што гэта, селядец? Да, мне нават, калі шчыра, я зараз вот просто згадваю і мне ж дрыжыкі пайшлі. Да, і цягне на ваніты просто ад адной згадкі просто, да? І вот я вам скажу, не все так адназначна. Вот хто каго пераможа? Беларус versus Сюрстрёмінг. Давайте поглядим. Давайте глядеть. Ребята, друг из Европы, Димон, подогнал мне такую банку этого Сюрстрёминга. Все уже, наверное, блогеры попробовали, остался один я. Так як і на надута, страшно і відкрити. Зараз як пирсні, напевно, ні? От прямо зараз це був самий страшний момент. Коли от ти раз і пах, вжуха тут, і ти погляді. Добре, що през екран не передається гэты пах. Погляді. Абсолютно спокойно. Ухай. Ну... No reaction. Кривляются. Сейчас поглядим. Сейчас поглядим, говорит. Все нормально. Еще все. Подрихтовався. Цибулька. Я-то, в принципе, как бы... Лусточка хлеба. Все добре. Ну, запах мне уже не сильно сподобається. Запах не подобається, ну, а може так і треба, в принципі, да? Якби все хорошо. Такою реакція, видиш. Да, просто спокойно. Быцем бы это тушняк некий вскрываю. Консерву. Так, вскрылась консерва. Глядим, что тут. Ну, тут не сильно. Божечки. Не сильно, короче, движуха. Вот такая война. Ну, слухай, понюхаю, нормально. Не... Кстати, она не сильно так и плохо и пахнет. Не сильно, скажи, плохо и пахнет. Но, ну, пошла. Пошла. О, ти не пошла. Не, все ж таки не. Все ж таки Скандинавія перемогла беларускую цярплівасць. Скандинавская цивиль. І ці як там это ж закапваюць у зямлю, да, яно лежыць. Я не ведаю тэхналагічна працэс. Нейкі час, да, мне здаецца, пасля выкопваюць і вот фасуюць у гэтыя банкі ўжо там падгуляўшы. Вот. Ну, красей, ну, былі шансы. Былі шансы. Цалкам. Мужна атрымаўся. Все гэтыя анекдоты про цвічок на зэдліку, типа, да. А можа, это, ну, селёдка і селёдка, да, ну, пахнет как-то дзіўна, на смак таксама нешта дзіўна, але, в прынцыпе, можа, так і трэба, як бы, давай. Вот лучком заем, хлебушком там закушу немножечко, і все хорошо. Дякую вялікі за вячэру, за сабойку. Вось, пойду далі працаваць. Ты калі-нибудь спрабаваў такі деликатес? Скажу, мне просто от одного паха у меня уже вот эти вспомины. Просто хочется отвернуться и побегчы. Сябры, вы, як вот вам? Я упэўнены, что уже шмат хто сябраваў, потому что это ж одна з візітовак скандынаўскіх краін. Я даже не ведаю, Швецыі, напэўна. Швецыі, хутчэй за ўсё, да? Вось, каштавалі вы такое? Як бы змаглі вы ўвогуле... Як вы сябе ацэньваеце? Па шкале ад 0 до 10. На 7 ці на 2? На 6. Ці на крэпкі 0. Верце, пішыце ў каментары пра вашы ўражанні ад гэтага прадукта. Ну, каб ужо не заканчваць на нейкім негатыве, закончыць наадварот, на пазітыве, давайте паглядзім відэа пра вельмі светлага чалавека. Шчыра ў тиктоку не часта такога сустрэнеш, канешне, да? І зноў не буду вам шмат распавядаць, просто... Увага на экран, короче. Увага на экран, глядзім. Меня зовут Павел, и у меня ДЦП. А мешает ли вам жить это заболевание? Бывает, мне тяжко кудысь подняться, а так точно все добре. Люблю читать книги, люблю футбол, ну, гляджу в основном. Кем бы вы хотели стать в будущем? Реалізуватися в професії своєї, як філолог менавіта. Мені цікаво займатися наукою. Лічу, що у Білорусі повинна розвиватися більш білоруська мова. У нас шмат вибітних людей, які представили нашу країну на весь світ. У нашій країні це надається мало уваги, тому такий шлях для себе обрав. Лічу, що це моя місія. Что вас делает счастливым? Хочется, как люди не такие злобные были, и во всех все было добро. Треба улыбаться, тогда все будет добро. Есть ли у вас девушка? Есть. Какие качества зацепили? Доброня, щирість, повага до людей, готовність прийти на допомогу в тяжкий час. А есть ли у вас мечта и какая? Ну, мало
Гэта, напэўна, каб беларуская мова квітнела. Такіх, напэўна, матэрыяльных рэчаў у мяне няма. Я хочу просто, каб ва ўсіх усё было добра, усе былі шчаслівыя. А если кто-то захочет вас чем-нибудь порадовать? Добра. Ну, калі так, то я заўсёды марыў сабе набыць «Колосы под серпом твоим», роман Владимира Короткевича. Это книга? Так, але она достаточно богато коштует. А что бы вы хотели пожелать людям? Больше улыбаться, глядеть у будущее только с добрыми намерами и николи не загоняться праз некую лухту. В житті все можно вырашить. Якая б ни была ситуация и чтоб не здарилось. Завсёды треба ісці до своей некой меты, серьезно ставиться до життя. За себе нічого не зробить, есть адказнасць за самого себе, і тады ўсё будзе. Коли не здавацца, гэта галоўнае. Сябры, ну... Золотыя словы. Золотыя словы. Чалавек, якому не проста жывецца, аб'ектыўна складаней, чым іншым людзям, чым шмат каму, да? Даў сабе працу, вывучыў беларускую мову, размаўляе на ёй, і, у прынцыпе, вельмі правільныя рэчы кажа. Не пагадзіцца. І мяне цешыць, што ў каментарах у тыктоку да гэтага відэа вельмі шмат такіх таксама пазітыўных водгукаў на Паўла. І нехта ўжо там, дарэчы, Мара, «Колосы под серпом твоим» хочу набыть. Збіраецца набыць гэтую кнігу. Был бы я ў Мінску, я б, конечно, набыў бы яму гэтую кнігу, тым больш, што гэта, здаецца, на праспекце Пераможцаў, там кнігарня праз дарогу можна было б, да, я вот не ведаю ўжо. Можа, уже не закрылі, можа, не Светач, а Белкніга, карацей. Ну, карацей, была, прынамсі, і спадзяюся, што «Колосы под серпом твоим» там можна набыць. Карацей, паболей бы такіх светлых, пазітыўных і цудоўных людзей. На гэтым, сябры, мы заканчиваем наш сённяшні выпуск праграмы «Тик-ток». Алексей Сапрыкін і Павел Свердлоў. Пачуемся і пабачымся праз тыдзень. Пакуль.